Вітанне, сябры! Мяне завуць Максім. Я вельмі рада сустрэчы з вамі. І сёння мы працягваем знаёмства са зборнікам беларускіх народных казак «Пшанічны каласок». Зараз прадстаўляю вашай увазе казку «Пчала і муха». Жылі-былі пчала і муха. Пчала зранку да вечара па лугах лятала, мёд збірала. А муха мёд толькі есці любіла. Дзе мёдам запахне, там і яна. А дзе мёду не чуваць, там муха не хоча нават і пераначаваць. Аднаго разу прысела муха адпачыць на зялёным лузе. Сонейка муху прыгравае, лёгкі ветрык абвявае, кругом кветкі цвітуць, шустрыя конікі скачуць, у небе птушкі песенькі спяваюць. Задумалася муха, як добра на свеце жыць. Думала, ды і задрамала. А ў гэты час над лугам пчала пралятала. Ляціць, гудзе, мёд у вулі нясе. Цяжка ёй, аж стогне небарака. Прахапілася б муха, ды як закрычыць на пчалу: «Ах ты, сякая такая! Чаго ты тут над вухам стогнеш, мне спаць не даеш?» А калі вы хочаце даведацца, што адбылося далей, прыходзьце да нас. І зараз, як заўсёды, напрыканцы нашай сустрэчы верш сёння Ніла Гілевіча. «О мой любы родны край, ты прыгожы, нібы рай, і нідзе ў другіх краях шчасным быць не мог бы я». Чытаем па-беларуску разам. Да новых сустрэч!